Сапраўды цудоўнае месца, крыніца прападобнага Серафіма Сароўскага, размешчаная ў маляўнічай вёсцы Лужасна, непадалёк ад Віцебска, у крокавай даступнасці ад храма Уазнясення Хрыстова. Крыніца размесцілася на правым беразе вялічнай заходняй дзвіны, літаральна ў самай вады. Навакольны пейзаж дзівіць сваёй прыроднай прыгажосцю. Тут гарманічна спалучаюцца водная роўняць, прыбярэжная расліннасць і прастор, які дорыць адчуванне спакою і аднання з прыродай. Да крыніцы абсталяваны бяспечны спуск, сама крыніца апраўлена надзейным бетонным кальцом, побач уладкаваная купель для акунанняў. У купелі неверагодна чыстая і празрыстая вада. Па маіх суб'ектыўных адчуваннях, гэта рэкардсмен па чысціні вады сярод усіх падобных месцаў, дзе мы былі. Месца нам вельмі спадабалася. Крышталёва чыстая вада і цудоўныя прыродныя пейзажы ствараюць непаўторную атмасферу. Тут адчуваецца сапраўдная энергія жыцця, крыніца бадзёрасці і здароўя. Калі вы апынецеся ў Віцебску, абавязкова наведайце гэта дзіўнае месца, яно таго варта.